Хей, Михась, дзе ты быў? Сэнсе. Ну, я прыходзіў, дзе ты быў? Хто б уже трындзеў бы. Адзін... Чаму мы не знялі папярэдні выпуск, які мусіў выйсці тыдзень таму? Глядзі. Я распавяду. Не, я вінавачу ва ўсім літару у нескладовыя. Я ведаю, што ты беларусафоб. Так. Не трэба тут. Пра беларусафобію. Ты субцітры паглядзі, якія ў цябе. На якой мове ў цябе, на тваім праекце ты? Не адключай, ніякія нельга адключыць. Праз месяц выйдзе ўсё на Ютубе, дзе можна будзе адключыць і паставіць якіх хочаш субтытры. Зянон пазняк толькі праз месяц паглядзець. А ты думаў я ж увогуле пра яго? Можа ён і не паглядзіць. Вырашыў з адсылак пачаць, якія ніхто не разумее. Конечно. А ты што? Што я? Я зараз растлумачу. Давай. Мы збіраліся тыдзень таму запісацца. Быў вольны толькі адзін вечар і днём Лёша піша: ну давай запішемся. Я яму кажу: напиши. Не так, як там было. Лёша напісаў: запытай у гукарэжысёра, і я выходжу. І я збіраюся, штосьці такое. Я чакаю некалькі гадзін. Гляджу, нема гукарэжысёр, уже падыходзіць час, там літаральна там застаецца хвілін 10 да агучанага часу. Лёша таксама няма. Я пишу Лёше: так ты запытаў у гукарэжысёра? Он такі: ой, я памыліўся. Карцей, Лёша замест... Что ты хотел написать? Запытай у гукарэжысёра, написал запытаў. Гэта вельмі клёва, што ты менавіта так распавёў гэтую гісторыю, таму што там было... Нават ты цяпер сказаў пра мою запытай. То бок ты ўсё разумееш, як трэба было зрабіць, але... Ну, я пасля таго, як ты сказаў, што ты хацеў напісаць, я зразумеў. Карацей. Як можна у нескладовай было памыліцца з і нескладовай, блин. І нават на клавіатуры, блин, в розных баках знаходзяцца. Гэта добрае пытанне. І я спадзяюся, мы знойдзем. Чаму вы глядзіце чарговы падкаст вось на тыдзень пазней, гэта ўсё да Лёшы. Всё да мяне. Але, нягледзячы на ўсе перашкоды, Всё здарылася. Ну все. Вяртаецца чарговы падкаст. 27 раз он вяртаецца да вас, 28, 27, які раз он вяртаецца. Я не лічу. Я таксама не лічу, але сёння у нас падкаст вяртанняў. Вяртанне чарговага падкаста. Вяртанне Лінкін Парк. Вяртанне Ромы Пратасевіча. Просто ўсе вяртаюцца. Вяртанне пейджераў. Гэта вяртанне Кашпіроўскага. Гэты падкаст будзе выключна вяртаннем пасвечаны і прысвечаны. З чаго пачнем? Што хочаш? З белгоспсіхозы. Ты паглядзеў? Блин, нам же трэба было паглядзець. Сапраўды. Ад лепшых беларускіх кінарэжысёраў, актораў, сцэнарыстаў. Ну, ці не ад лепшых? Не глядзеў ты, што ли? Я паглядзеў некалькі. Колькі? 4 ўжо. Ну, 3,5. Пачаў 4-ю глядзець. Як табе? Новы серыял, пачакай. Потым распавядзеш. Новы серыял ад тых, хто робіць Чин-Чин Channel, ад тых, хто робіць працэсы і ўсе іншыя клёвыя серыялы, якія выходзяць на YouTube-канале Чин-Чин Channel. Ну, пра псіхолага, які дапамагае усялякім бюджэтнікам прыйсці ў норму. Ну, давай ты спачатку сваю адзнаку скажаш, а пазней я. Слухай, я хз. Таму што я дагэтуль не зразумеў, колькі там серый. Я ўвогуле думаю, што там толькі 4 іх будзе, а потым 5 з'явілася 6, 7. Ну, трэба паглядзець да канца. Але мне тое, што я ўбачыў спачатку, падабалася. Потым трошкі там больш-менш. Ну, там ёсць серыі, эпізоды ўвогуле вельмі клёвыя. Там пра Матка Боска. Там другая, што там была, пра міліцыянера. Я глядзеў гэта амаль месяц таму ўсё, і таму я ўжо забыў, што там было. Я толькі памятаю, што я адзін раз моцна смяяўся, але толькі адзін раз. І не памятаю з чаго. Дакладна, калі ты глядзеў гэты серыял, ці проста так... Не, ну калі гэты серыял глядзеў. Калі там была серыя са Святаром, і там на пачатку быў нейкі панч, я ўжо не памятаю які, але я памятаю маю рэакцыю, што мне сапраўды развесяліў да фізічнага смеху. Фізічна гэта глядзеў, нават сам, выбачай, iPhone, што я засмяяўся. Окей. І все, гэта ўсё, што ты мог
Ну, слухай, задума не самая благая, хотя по мне гэта ўсё выглядае, як ведаеш, такая адна ідэя для аднаго скетча, якая трошки зацягнутая на ідэю ўсяго серыяла. Бюджэтнікаў Беларусі шмат. Часто так робіць у беларускіх розных праектах, калі ёсць там нейкая ідэя, і ее там выцягваюць по максимуму. Вернемся до гутарак, Михай. Все будем, про все распавядзем. Окей, там яшчэ быў Святар, там была Алена Жалудок, там быў хакеіст. Я гэта все уже не глядзеў. Ты гэта все уже не глядзеў. Так что давай, толькі ты можаш мне распавесці, што там было. Окей, гэта... Блин, я згодны з табой, што там гэта ўсё, хутчэй за ўсё, была адна вельмі клёвая ідэя, і потым ёсць нейкая колькасць панчаў, якія працуюць, а ёсць нейкая колькасць, якая не працуе. Мы паглядзім, калі гэта ўсё скончыцца, пакуль мне падабаецца. Адзінае, што... Скончыцца, што, типа... Бюджет... Слухай, ну не ведаю, колькі там здымалі, не запытваюся. Паглядзім. Гэта, конечно, не працэсы, гэта нашмат прасцейшая праца, нейкае такое практыкаванне, але неблага. Ну, увогуле, я вельмі рады за творчую каманду, тому што ведаю, што іх зараз да халеры праектаў. Гэта значыць, што да халеры выбілі грошы. Можна парадавацца. Зараз здымаецца фільм жахаў беларускі. Яны там параўноўвалі яны параўноўвалі з вытворцамі пілы. Яны таксама, ты ж ведаеш, што гэта спачатку быў кароткаметражны фільм, потым, дзе ў галоўнай ролі сам рэжысёр, здаецца, здымаўся, а потым ужо гэта стала... Паказалі, далі грошы, каб зрабіць больш, яно зарабіла, і цяпер яна неяк скончыць не можа. Ну, так бывае часта з рознымі праектамі. Міхась, мы пра гутаркі трошкі пазней. Ну... Што? Можа, цяпер? А цяпер пра гутаркі? Давай, ну класна. Віншуй, Міхась. Мне тут няма чаго дзякаваць, гэта збольшага гэта ўсё заслуга Ідрака. Віншуй, Ідрак. Ён, вядома, гэта не паглядзіць, але я перадам. Ну што, як табе? Пакуль як час выйшаў першы эпізод? Ну. Як ён будзе выходзіць? Раз на тыдзень? О, блин. Колькі у вас вогуле... Я думаю, в принципе, можна гэта все распавядаць. Ну, все равно ніхто не паглядзіць, так што... МДА. Раз на 2 тыдні будзе выходзіць. Эксклюзіўна на вот-вот, але правы нам пераходзяць праз месяц, то бок, я думаю... Праз месяц пасля выхаду кожнага эпізода. Так што, калі вы не глядзелі на вот-воце, можете паглядзець праз месяц, тому што актуальнасць яно не згубіць, тому што мы гэта здымалі яшчэ на пачатку лета першы эпізод, ён ужо згубіў актуальнасць. Большую актуальнасць ён не згубіў. Слухай, там быў нейкі жарт, я забыўся, ўжо там быў жарт пра прэзідэнта Польшы, пра Валенцу, які здымаў нейкае селфі у Вань. Ты нават ужо яго не памятаеш. Гэта было, ну, сапраўды, колькі там 3-4 месяца таму. І? Не... Ну, окей. А там ёсць нешта, што сапраўды страціць актуальна? Не, так прикол з Валенцу ён яшчэ ў мінулым годзе адбыўся. Ёма. Гэта не свежае. Гэта зусім не свежае. Не актуалачка зусім. Не, мы так спрабавалі, мы ведалі, што там будзе доўгі прадакшн, ведалі, што там... І калі гэта все здымалі, разумелі, што гэта выйдзе не заўтра, не паслязаўтра і нават не праз месяц. Таму мы спрабавалі неяк рабіць такое актуальнае на ўсе часы. Ну так, наколькі атрымлівалася. На ўсе грошы. Таму як бы там перыядычна будуць нейкія прыколы. Я проста ўжо не памятаю шчыра, пра што там першы эпізод, таму што я яго ўжо... І праглядаў, калі выйшаў? Учора і сёння не глядзеў, тому што як бы я яго паглядзеў ужо шмат разоў, тому што, па-першае, і жыўцом, і некалькі разоў на мантажы, і, в прынцыпе, вось гэтыя асабы, якія ты не можаш адключыць на гэтым... На адной з моў дзяржаўнай. Не можаш адключыць на вот-воце, гэта я пісаў гэтыя асабы. Так што, як бы...
мне ўжо шчыра надакучыла, у меня вельмі шмат такое уже змяшаліся гэтыя эпізоды, тому што іх ужо некалькі знята і некалькі змантаваныя, таму я ўжо не памятаю шчыра, у меня там блытаюцца некаторыя там гісторыі, жарты з эпізода ў эпізод. Так што все свае рэакцыі пакіньце, калі ласка, на хутка створаным хіба YouTube-канале, які... Гэта не будзе твой YouTube-канал, канал Ідрака, гэта будзе нейкая... Я думаю, папярэдне гэта будзе асобны YouTube-канал гутарак, але там яшчэ паглядзім, яшчэ ёсць там як бы амаль месяц. Колькі эпізодаў будзе записваць? Ну, то будзе выйдзе у вас? Папярэдне першы сезон 9 эпізодаў, калі я не памыляюся, і там лёс астатняга сезону, ці будзе там далей сезон, пакуль не зразумела, але 7 уже адзнята, то бок больш за тое там 3 уже змантаваныя, і як бы засталося адзняць 2, прычым адзнеем мы уже ў кастрычніку яго, і колькі там матэматыка, 9 эпізодаў, гэта 4,5 месяцы гэта будзе выходзіць, так што будзеце хутка ўсё пабачыце, так што... Але калі вам трошкі трыгерыць, мяне бы асабіста таксама трыгерыла бы, я шчыра не ведала про тое, што... Які б ты твіт напісаў, калі пабачыш, што нейкі беларускамоўны прадукт выходзіць выключна з рускімі сабамі, якія не выключаюцца? Мне гэта не спадабалася бы, я сам асабліва, як бы не вельмі задаволены гэтым, але гэта як бы гэта не галоўнае, гэта здымалі, як бы, але ведаючы тое, што як бы пазней будзе выходзіць на іншай пляцоўцы, гэта як бы мы ўжо маем файл чысты, так сказаць, без гэтага ўсяго, так што гэта будзе... Калі што, ёсць лайфхак, можна ўзяць чорную такую ізаленту, все на тэлевізор ці на манітор, гледзячы, наколькі вы заможныя гледачы, гэта ўсё прыляпіць, а потым пасля кожнага эпізода адляпляць. Дарэчы, яны там можна проста не глядзець і дачакацца на YouTube, каб было больш праглядаў. Не, можна спачатку паглядзець, а потым яшчэ пераглядзець. Так, вядома. Гэта ж топ-контент. Так, а ты ўжо глядзеў на самім вот-воце? Я паглядзеў на субцітры, і ў мяне было сёння шмат працы. Таму што я, можа, пагляджу на вот-воце, а можа, на ютубчыкі паглядзім. Таму што раніца я бачыў камент, праўда, ў Рілзе, які там прамасыраваў гэты ролик, што там быў нейкі касяк з монтажом, што там у той гісторыі пра Леха Валенсу... Я таксама бачыў гэты камент. Што там няма гэтай выявы Леха Валенса. Можа, ён не прадаў вам выяву сваю. Звязваліся з ім? Карацей, наколькі разумею, там штосьці накасячылі з монтажом, і, магчыма, яго ўжо перезалілі, але я не ведаю, я проста не глядзеў. І, можа, і не буду. Так што... Ой, што я табе яшчэ расказаць пра творчы працэс? Што хочаш, можаш распавесці. Пакуль... Пра што будзе ў наступным? Другі выпуск будзе з госцем адразу. Вау! Будзе адзін беларускі пісьменнік. Собственно, адзін беларускі пісьменнік, які ёсць, і ён будзе. Не, добра, колькі, 5, колькі беларускіх пісьменнікаў? Я веду 2. Янка Купала, Якуб Колас. Не, Саша Філіпенка будзе ў другім выпуску, вельмі прикольна і такі вельмі жывенькі атрымаўся. Так што не прапускайце, ён выйдзе праз 1,5 месяца на YouTube-канале. Так што... Вось гэта тызер. Клёва. Лінкін Парк. Глядзі. Гэта цішотка. Гэта цішотка. Менск, 2019 год. Самы пераацэнены гурт у гісторыі музыцы, нікому не патрэбны. Патрэбны толькі... Я не ведаю, каму, як можна было пачаць слухаць Лінкін Парк. Я пачаў, глядзі, мая гісторыя. Я не ведаю, я хутчэй за ўсё гэта распавядаў, але пофіг, сябры, контент. Гэта ж не трэцяя частка пра год кантрабандыста. Контент такі, што я слухаў выключна любэ. Да 10 ці 12 год. До 10 раніцы. Раніцы сёння. А потым 11 па Лінкін Парк. Не, я выключна... У меня быў нейкі перыяд. Любэ перыяд. Зараз не сцебешся? Гэта не адсылка да гэтага фестываля, дзе Крамбамбуля з любэ гралі. Блин, калі б я пабачыў... Не, гэта не адсылка. Карацей, у мяне быў... Што было до MP3? Были кассеты. У меня был кассетник, на якім у меня были только 3 кассеты. Любэ.
Так, ты мяне з сяброў далей, што ты? Не, у меня просто працягваецца працоўны дзень, я просто зайшоў працоўны чат паглядзець, ці не звальняюць мяне. Все яшчэ тут не звальняюць, окей. Караце, у меня былі толькі 2 касеты, і ўсе гэта было касеты гурта Любэ. Все, больше нічога не слухаў. Мой лепшы сябра слухаў «Фактор 2». Любэ есть больш касет, чым да дна. Не, ну там «Давай за». Нешта там яшчэ крацей гэта зона Любэ крацей у меня былі толькі гэтыя касеты, а альтэрнатыва была тое, што слухаў мой сябра слухаў «Фактор 2». Я такі, ёсць у цэлым свеце толькі 2 групы, і мой выбор гэта Любэ. І потым пазней мой іншы сябра чакай, адкуль ця ўзяліся касеты Любэ? Ну, я их, слухай, там шмат показывали по телеку. Ты их набыл? Что? Ну, что за все мне их набыли? Ну, бок я был дзіцёнкам. Что яшчэ трэба слухаць дзіцёнку, кроме гурта Любэ? Сёння уже не гэтыя гурты. Карацей, я быў суперфанатам, я ведаў усе песні. Я граў іх на мецёлке. Я браў мецёлку і так чык-чык рабіў. І гэта былі лепшыя. Мне таксама зараз хочацца взяць мецёлку. Зарабіць чык-чык. Дойдзем да гэтай тэмы. І карацей, і на такім матэрыяле, калі я першы раз пачуў Linkin Park, дарэчы, кліп Paper Cut, я убачыў на канале, тады ён БТ быў, у нейкай праграме, якая днём выходзіла, я такі, што гэта такое? Зона X. Гэта Зона X. Нешта музыкальнае там было. І такі, нічога сабе, ёсць іншая музыка. Я не ведаю, чаму у мяне былі толькі доступ толькі да гэтых музыкальных калектываў, Любэ, Фактор 2. Я адзін раз пабачыў Linkin Park, але калі пачуў яго іншы раз на радыё Ультра, была там лакальная сетка, дзе я такой, трэба больш музыкі паслухаць. Уключыў радыё, нейкае інтэрнэт-радыё, клёва, гэта як на прыёмнікі, але яшчэ праз інтэрнэт. Гэта быў год? 2023. Ну і все, і карацей, я праз Linkin Park я нейкім чынам прыйшоў да альтэрнатыўнай музыкі, і пасля я пачаў ўсё іншае слухаць. Так у меня было толькі Любэ, потым Linkin Park, потым ўсё астатняе. Вось такім шляхі. Таму Linkin Park для мяне вельмі істотны гурт. І калі я пабачыў, ты ведаў увогуле ўсю гісторыю, як яны вярнуліся? Ну, взяли чувиху на вокал. Нет! Майк Шинода, які читає рэп, ён запостіў. Нехта, яшчэ жывым. Бачу в тэлеграм-канале. Карацей, гэта Майк Шинода пачаў посціць таймер. Все-таки нічога сабе, што адбываецца. Там было 100 гадзін. Все-таки, вау, праз 3 дні з невялічкі мы убачым нешта, пабачым нешта новае, што гэта будзе. І оно дайшло до конца. Праз 3 дні я глядзеў, была YouTube-трансляцыя, потым там быў нейкі гліч, і гэты таймер пайшоў зноў. Все-таки, курва, наябаў Майк. Што такое адбываецца? Ён дайшоў зноў, 100 гадзін, яшчэ 3 дні. Потым з'явілася аб'ява: сябры, падыходзьце 5 верасня, паглядзіце на ютубчыке, будзе нешта. І там не быў новы выпуск чарговага падкаста. Там быў паўнавартасны канцэрт, дзе яны адыгралі, я не памятаю, 15 дэц-трэкаў з новай вакалісткай. І мне похуй. 15 лістапада выходзіць новы альбом. Ввогуле. Гэта музыка, я не ведаю для каго. Я, 3 дні таму хадзіў на канцэрт гурта «Батюшка», Мне, ведаеш, што Linkin Park для меня попса, Канешне, гэта блэк-металістаў, якія на сцэне крыжы палілі. Яны палілі крыжы? Яны палілі крыжы. На сцэне? На сцэне. Калі ты быў 3 дні таму? Што? Калі ты быў 3 дні таму? Так. Палілі крыжы на сцэне, Якога памеру быў крыж? Не, у іх просто сталі нейкія такія падсвечнікі, у якіх то бок гэта фейк. Гэта попса. Это не паліліка, што гэта такое? Палілі крыжы. Палілі крыжы. Яны дотлаяны, ушчэнт? Слухай,
калі б гэты гурт прыехаў у Беларусь, ён бы іх гастрольны тур зацягнуўся. Накрыся бы ўсё песні свае ведалі гурта «Батюшка». «Батюшка» калісьці збіраліся ў Беларусь. Было. Але штосьці ў нейкі момант ідэолагі зразумелі, штосьці не тое, калі убачылі дэкарацыі з перавернутымі крыжамі. Ну гэта не паспелі яшчэ ў норму правесці. Лінкін Парк не цікава. Гэта, ну, гэта... Окей, чаму тебе... Паўгадзіны, чаму Міхасю не цікава Лінкін Парк? Ну, у сэнсе. Ну, то бок, ты... Няма ніводнай песні, ні нампу цябе нічога не робіць. Вот I've done, ты не такі, што я зрабіў, ніколі ты не думаў, што ты зрабіў, Міхась. Нават тыя часы, калі гэта выходзіла, для мяне гэта ўжо тады была папса. Не, ну гэта, канешне, гэта папулярны рок. Ну, слухай, калі вам падабаецца Лінкін Парк... Ужо на другое... На вы прайшлі, окей. Ну, пасля камін-аут з любыя. Я не ведаю, што я магу вам парадзіць. Ну, блин, не, слухай, ну, калі вам 14 год, я магу зразумець. Ну, так. Ну, але... Што з твоим внутренним дзіцём? Што ён слухаў? Мой внутреннее дзіцё слухало Нірвану, так, окей. Я зараз не могу слухаць Нірвану, потому что гэта, блин, ну, гэта музыка, якая тебе падабаецца ў 14, 15, 16 год. В 17 уже становишься дорослым чалавекам, и ты такі думаешь, блин, якая Нірвана? Ну, камон. Я не кажу, што Нірвана гэта дрэнна, но просто я зараз не могу слухаць. Ну, типа, гэта музыка. Ну, што ты робіш? То бок у тебе ў Spotify пачынае гучаць Rape Me, і ты такі, блядь, не. Ну, нема у меня водкліку. Ну, блин, як чалавек фарміруюся музычна там цягам жыцця, блин. Мае музычныя упадабанні недзе сфармуляваліся до 27, можа, год, там, плюс-мінус, блин. Ну, я там новую музыку для себя адчыняю, але все равно гэта нейкія яны у стылістыцы таго, што ўжо у мяне тое, што мне ўжо падабаецца. Ну, блин, камон, Лінкін Парк слухаецца, ну, блин, гэта можа быць, калі ты там школьнік, і тебе там хуліган тебе задзірае, але тебе, блядь, 40 год уже хутка, ці колькі там тебе. Не, мне 50 уже. Ты, ну, кого ты збіраешься падмануць? Ты уже скуф, ну, наближаешься до гэтага. Наближаюсь. Так, што яшчэ? Вяртанне чаго абмеркаваеш? Вяртанне. Я не люблю Лінкін Парк. Ну, блин, не падабаецца мне Лінкін Парк. Ну, гэта музыка не моя, як бы, камон, блин. Увесь нью-метал, як бы, заўсёды быў нейкай копіяй самого сябе, блин, і ўсё астатняе. Есть Rage Against the Machine, ўсё астатняе гэта... Deftones. Limp Bizkit. Фигня все. Все фигня. Все фигня, блин. Limp Bizkit, блин, ватники ебаные. Ну... Не, Rage Against the Machine так само, але... Яны мне больше подобаются. Их ватник больше, стылёвый. Да, Михась, конечно, да. Люблю Лінкін Парк. Ну и не люби, все окей. Ну окей, ладно. Яшчэ одно вяртанне. Ой, что яшчэ, блин? Блядь, не, ты, не знаю. Апошні раз вярнуліся на вялікія ці не на вельмі вялікія экраны Джермі Кларксон, Джеймс Мэй і Річард Хаммонд. Все, апошні выпуск ты паглядзеў? Ну. Ну, слухай, блин, все же павінна сканчвацца, нават Comedy Club. Не, ну, блин... Я думаю, насамрэч, неяк от апошняга выпуску чакаеш значна больш. Чаго ты чакаў? Такі звычайны шараговы выпуск. І, ну, более чакаў нейкіх аўтамабіляў, якія выбухаюць, там, усялякае такое. Там быў адзін, які... Ну, слухай, з аднаго боку сумна, з іншого боку, разумееш, ну, блин, уже немагчыма 20 год рабіць одно і тое ж. 22. Ну, якая розніца? Як бы все роўна пасля таго, як яны сышлі на Amazon, мне з аднаго боку падабалася. Я думал, што наоборот нейкая такая больш-менш свабода дзеяннях, але по факту рабілі тое ж самае. І неяк уже без гэтай адпрацаванай схемы, калі там уже гэтыя рубрыкі былі, там не было стыга, ўсяго астатняга, былі там нейкія пародыі на стыга ў выглядзе там жанчыны і амерыканцы. Так, окей. Не, ну іх там, гэта іх жарт такі. Это не маё. Ну, все роўна гэта выглядала як нейкія самапаўторы, і праз тое, што там Amazon
не даваў такой нейкай сезоннасці, то бок там за 6 год, здаецца, з 2016 ці 15 выходзіла. Я не памятаю. З 15 выходзіл Гранд-тур, але там всего там 5 сезонаў, гэта вельмі мала, там на амаль 9 год. Ну гэта ж дзеды, слухай, ім цяжка ўжо было гэты тачкі прыгаць. Ну, скончылася і скончылася. Як бы не скажу, што там для мяне гэта нейкі такая трагедыя. Як бы там я не такі ўжо вялікі аматар аўтамабіляў, хаця ну, там штосьці трошкі шару. Але там не менш, ну, як бы скончылі, ну і добра. Гэта той выпадак, калі ўжо хутчэй за ўсё хутчэй варта своечасова скончыць, чым там рабіць гэта бясконца. Я згодны, яны я не самі ведаю, казалі. Што там можна яшчэ адзняць, но они там уже пераездзілі ўсе кантыненты. Глядзі, вось там, памятаеш, напрыканцы самым, калі паказвалі карту, і там, ну, літаральна, ну, некалькі краін не было. Беларусі. Беларусі вось не было. І такі, блин, ну, гэтыя дзеды туды не прыедуць. Ты чакаў, што яны калі-небудзь приедуць у Беларусь? Слухай, ну тут уже трэба чакаць, калі ты сам у Беларусі уже вернешся. Ну ладно, Кларксон сидит у своей Британии. Кларксона могли пустить, это был бы добрый крок для такого, для пиара. Ну, то ему трэба написать всю комиссию по вертанию тады. Он там ни разу не мог обвертаться. Ну, якая роль? Ну, как... Далей што абмяркуем. Я што, тебе вельмі зачапіла? Слухай, да не вельмі зачапіла. Я таксама, ну, я lower my expectation, как говорится. Я не чакаў нічога там і атрымаў, ну, добры эпізод, дзе яны ўжо... Зноў ж, я памятаю, калі першы раз кончыўся Топ Гір, такі, ёп, ТВРСТ, калі там гэтага Кларксона звольнілі, і апошні эпізод зрабіў Мэй і Хаммонд, калі без яго, але вось там спешл, дзе мы паказваем нашу апошнюю, такі, блядь. Потым, калі яны вярнуліся, і пасля 3-го сезона Кларксон такі, сябры, а я ўжо стары, не магу ўжо так рабіць, все такі, бляха, мог усё, Гранд-тур, конец. Але будуць спецыпускі, такой, да, класна, класна. І цяпер ўжо, ну, не тое, каб не... Хутчэй за ўсё, канешне, яны, можа, і сядуць калі-небудзь яшчэ ў гэты аўтамабілі, можа, не сядуць разам, не разам, хутчэй за ўсё, не. Кларксон казаў у гэтым эпізодзе про тое, што зробіць гонку на лафетах. А мне здаецца, яны рабілі ўжо. Трэба пераглядзець Топ Гіра, здаецца, гэта было. Кларксон сам казаў, яму ўжо гэта не цікава, таму што, ну, пачалі з'яўляцца толькі электрамабілі. Што ты там будзеш рабіць? Гэта проста тостер. Гэта проста тостер, яны ўсе аднолькавыя. Всё. Ты зараз павінен, як сапраўдны аўтаблогер, кожны сказаць, раней аўтамабілі рабілі інжынеры, а цяпер маркетолагі. Можна і так сказаць. Раней у аўтамабілях быў лючок спецыяльны для таго, каб зімняй рыбалкай займацца. Ну, слухай, насамрэч, ось завяршэнне ўвогуле у меня асабліва нейкіх такіх пачуццяў не выклікае, таму што ну, сапраўды ўжо гэта ж не першае закрыццё праекта. Ты сам сказал, уже і Топ Гір заканчваўся, ты такі, о, ну фігова. Потым ужо першы раз зачыняўся Гранд-тур, калі яны там змянілі фармат шоу, калі заставілі толькі гэтыя спецвыпускі. І таксама там уже быў Кларксон, які там стаяў і плакаў, блин, ну я ўжо так не ўспрымаю, гэта было, прычым там я ўжо плакаў. Уже 4 таму, здаецца, ці калі там гэта ці нават 5 уже зашынялі. Я ўжо тады ўспрымаў, што, блин, яны зноў зашыняюць, я говорю, ну ладно, зашынілі, шкада. А пасля гэтага яшчэ там 3, 4 ці 5 год яшчэ выпускаецца там хоць з такой незразумелай перыядычнасцю. Ну я не ведаю, як гэта як Скорпіонс нейкі там завяршальны тур, блин. Не, гэта апошні раз, калі мы садзімся ў машыну, ў аўтамабіль. Ну і як бы, ну дзякуй за працу, што працуйце, браты, далей на іншых праектах. Я чакаю ферму Джеремі Кларксона, цяпер гэта мои любімыя шоу. Даглядзеў? Усе 3 сезоны, якія ёсць? Ну, усе, якія ёсць, так. Окей. А чым ты ўвогуле займаўся гэты месяц, пакуль мы не выходзілі? Ездзіў у адпачынак. Ты як? В одну новую для себе краіну. Россия? На гурт любы сходи. Ездзіў у краіну, дзе няма Расіі ні ў якім выглядзе. Так. Акрамя толькі выявы на сцяге. І як бы все. Карці, Албанія. Я не хацеў распавядаць пра Албанію нічога. Але я пачаў распавядаць. Так, я не хацеў папярэдне нічога распавядаць пра Албанію, таму што думаў, блин,
мне так спадабалася там адпачываць, там вельмі все твои фанаты туды прыедуць і все засруць усе пляжы. Але ну я з гэтай думкі, што мне спадабалася в Албаніі, Ну то албанскі язык. Я з ім не сутыкаўся. Я в Албаніі сутыкаўся толькі з польскай мовай. Што? Так. Калі анексія была? Праспаў, што? Што, не ведаў, што Албанія для палякаў? Так, рілсы паехалі. Зараз папулярны турыстычны напрамак сярод палякаў, вельмі папулярны, таму што... Чаму? Таму што танна, таму што туды летаюць самалёты. І як бы апошнім часам, не ведаю, можа, год-два, там неяк палякі, турыстычныя польскія фірмы за гэта ўзяліся, і там туды сапраўды шмат летаюць палякаў, то бок як бы мы вось былі там курортным горадзе адным, там было там шмат гатэляў, і як бы ў нашым гатэлі там былі адныя палякі. Была одна там некая такая маладая парачка, і мы так здагадваемся праз іх расійскамоўна, што гэта былі беларусы. І ўсё, як бы там не было там зеро рускіх, зеро украінцаў, амаль не было беларусаў, толькі мы, вось гэта парачка. Все астатняе гэта палякі. Ну як бы гэта зразумела. Албанцаў толькі вось став. Не, ну там перыядычна, вядома, былі, як бы, але там, ну насамрэч гэта вялікі плюс того, што гэта фактычна, ну, у меня там не вельмі шмат такога, як бы, досведу адпачынку all-inclusive, толькі там Егіпет, гэта як Егіпет, але дзе няма рускіх, ось. І, ну, гэта вельмі там лёгкае тлумачства, таму што, як бы, з Расіі туды вельмі складана дабрацца, гэта трэба ляцець праз Турцыю, там пералёт у Стамбуле, а як бы які сэнс тебе ляцець у Турцыю, як бы ў Албанію з перасадкай у Турцыі, калі ты можаш проста прилецець у Турцыю, як бы, і застацца там. З Беларусю тая ж самая сітуацыя, нават горш, трэба ляцець ці праз Маскву і пазней праз Турцыю, альбо праз Польшу, Літву, што таксама складана, як мы ведаем. Таму нікога няма, і гэта круто. Ну і сёння Тутбай пра гэта напісаў, што гэта такі нейкі непапулярны пакуль напрамак сярод. Ну, дзякуй Тутбай, дакладней зеркала, што спалілі гэта ўсё. Але, спадзяюся, гэта ніяк не паўплывае, таму што ўсё роўна, як бы, ты межы проста так не адчыніш, і пакуль што дабрацца вельмі складана. Як ты дабіраўся? Колькі ляцець увогуле-то? 2,5 гадзіны, але гэта асобныя, ну, от, недзе 2 там з нечым. Але асобная гісторыя з тым, як мы ехалі да аэрапорта, таму што калі мы набывалі тур, было 2 варыянты. Вылет з Варшавы і вылет з аэрапорта Ольштен-Мазуры. Ты когда-небудзь слышаў про такі аэрапорт Ольштен-Мазуры? Ведаю, што такі горад існуе, ну, хутчэй за ўсё, побач з ім ёсць нейкі аэрапорт. Менавіта гэтай логікі трымаўся я. Розніца паміж Варшавай і Ольштеном-Мазуры у вылеце была у цэлых 1000 злотых. Я падумаў, 1000 злотых гэта вельмі дахера. Типа, як бы можна вылецець і з Ольштена. Ну, якая розніца, да Ольштена ехаць там цягніком 1,5-2 гадзіны, там, чаму не? Як бы, якая розніца? Так все і зрабілі, набылі мы квіткі з Ольштена вылет і набылі квіткі да Ольштена. Прыязджаем... Чакай, паглядзелі, дзе знаходзіцца гэты аэрапорт? Ці проста... Ну, якая розніца? Потому што, калі аэрапорт называецца Ольштен, вядома, што ён побач недзе з Ольштена. Цікава. І на таксі сеў, даехаў. Ну, вядома, што хутчэй за ўсё, нават калі ён не ў самім горадзе, ён недзе побач з горадам. Ну, типа, што лагічна. Мы прыязджаем в Ольштен, я такі пачынаю глядзець Uber да аэрапорта Ольштен-Мазуры, і аказваецца, што аэрапорт Ольштен-Мазуры, аэрапорт, які называецца Ольштен, знаходзіцца прыкладна ў 50 кіламетрах ад горада, які называецца Ольштен. І, типа, Uber да яго, там Uber, там, здаецца, вукулі, там, недзе... 1000 злотых? Ну, не 1000 злотых, 250. Нормально, нормально. А колькі часу у тебе было, калі ты гэта зразумеў? Ну, у нас было яшчэ запас 3 гадзіны. 3 гадзіны, можна пеша было. Ну, прикол у тым, што якія варыянты, аўтобус таксама туды ніякі не ідзе, але мы зарыентаваліся на вакзале, што туды ідзе там, ну, мясцовыя рэгіянальныя лініі, так, то бок электроны. Але праблема была тым, што электрон даходзіў, ішоў там напрамку, але не даходзіў да самога аэрапорта, ён даходзіў да
вёскі, якая называецца Шыманы, якая аказалася ў 2 кіламетрах да аэрапорта. Мы прыязджаем в гэтую вёску, там просто літаральна там станцыя ў полі фактычна, там вёска, там не ведаю, гэта я не памятаю, які гэта дзень тыдня быў, але яна была там цалкам пустая, ледзь не мёртвая, і мы там стаім, яшчэ там одна парачка палякаў, я там па валізах зразумеў, што яны таксама хутчэй за ўсё ў аэрапорт. Аказалася пазней, што не проста ў аэрапорт, яны яшчэ і ў Албанію ляцелі, яны яшчэ з намі ў гатэлі жылі. Яны яшчэ пілоты былі самалёты. Я іх запытываю таксама да аэрапорта, яны кажуць так, я кажу, а як дабрацца да аэрапорта, там таксі ходзіць, таму што я адчыняю, а там уже і Uber, і Bolt кажуць себе, пакуль мы як бы і тут недаступныя зусім. А тут ввогуле няма нікога, там нават камусьці там на падсадку аўтаспынам, яны кажуць, ну як пешую. Мы по такой прасёлкавай дарозе, яшчэ добра, што у нас дзяўчыны быў толькі адзін чамадан, у іх там увогуле 2 было, яны там шлі по гэтай дарозе, там пэўны момант яна стала нармальная дарога, але ўсё роўна гэта было такое уражанне так сабе. І калі мы ляцелі назад, ось павярталіся, то таксама ўставала пытанне, як вось, таму што мы таксама вярталіся праз гэты аэрапорт, і там было пытанне, як ввогуле з гэтага аэрапорта дабрацца да Ольштына, прынамсі, таму што там, як казалася, там не таксі на месцы, таму што мы ўжо прыйшлі, пабачылі аэрапорт, там няма ні таксі, ні нейкага грамадскага транспарта. Павінна ж нешта быць. Гэта аэрапорт, які выкарыстоўваецца для нейкіх прыватных джетаў, выкарыстоўваецца для нейкіх грузавых самалётаў, і там раз, два, максимум 3 нейкіх такіх вось палётаў пасажырскіх адбываецца. Ну і мае сэнс, якраз да гэтых пасажырскіх палётаў вы ведаеце, што у вас 3 разы там на тыдзень. Што там няма крепкіх хазяйственнікаў? Так, мы знайшлі на сайце інфармацыю пра тое, што там прыязджаюць спецыяльныя аўтобусы з Ольштына, якія забіраюць. Мы за дзень да вылета назад, уже калі мы былі ў Албаніі, тэлефануем туды, запытваем, ці будзе аўтобус. Ён кажа, не, вось вы там першы, хто нам патэлефанаваў, таму мы вырашылі, што мы заўтра не паедзем. Нормально. Ну, выніку мы знайшлі нейкага мужичка, які там таксіста, які там давёз там за 200 злотых да Ольштына, але гэта было вельмі танна, тому што ён казаў, ну, калі б вы з Ольштына заказвалі нейкага мужичка, ён бы мінімум за 300 бы паехаў бы, ну, карацей. Вось такія справы. Клёва. Яшчэ я паспеў, ну, гэта хутчэй за ўсё па вяртанні, тому што там уже там апошні дзень там, па-першае, і аўтобусам агульным ехалі да аэрапорта в Албаніі, у Тиране, пазнейша там столькі часу правялі ў самалёце. Я падхапіў коронавірус. Гэта таксама, чаму мне записывалі адзін з эпізод. Ну так, тому што я быў заразны. Але мне вельмі спадабалася ў гэты раз хварэць коронай, тому што папярэдні раз я хварэў коронай восенню 2020 году, і гэтыя 3 дні просто хочацца, в прынцыпе, і так сцерліся з памяці. Потому што, ну, там я там з ложку не падымаўся, мне было так херова, што просто там спаў цэлыя гэтыя 3 дні. А зараз мне просто стала дрэнна ўжо па вяртанні ў цягніку, калі вяртаўся, я не ведаю, ці магчыма такое, што яно настолькі хутка праявілася, але хутчэй за ўсё можа быць, тому што асаблівых нейкіх кантактаў самой Албаніі не было. Ну, карацей, просто стала дрэнна увечары ў дзень вяртання, а наступны дзень, ну, просто такое была лёгкая слабасць, але нічога такога асаблівага. Але на всякі выпадак, тому што ўжо там была інфармацыя, што зараз там гэта бушуе новы штам коронавіруса. Прайшоў тэст, ён такі пазітыўны, такі, ну, ясна, окей, буду дома сядзець тыдзень. Вось і ўсё, ніхто не пабачыў майго албанскага загару. Бляха-муха. Што паспеў за тыдзень зарабіць дома? Паглядзеў што-небудзь, можа? Тыдзень. Нічога асаблівага. Я глядзеў новы стендап Адама Сэндлера. Не даходзілі цябе? Не, трэба. Слухай, мне спадабалася. Там дэбільныя жарты, ну такія, типа, ну вельмі простыя, местамі там туалетны юмор. Але гэта працуе. Ну, там Адам Сэндлер не... Ну, так, Лінкін Парк, Адам Сэндлер. А ты глядзеў які-небудзь стендап Адама Сэндлера?
Не. Вось пасля гэтага мне захацелася паглядзець, таму што там не такі стендап, што там жарт, нейкая гісторыя, просто ён распавядае нейкія сарцірныя жарты, а потым і там пяе песні. І ўсё. І потым ён пяе вельмі клёвую песню пра тое, як яму падабаецца жанр камедыі на 4 хвіліны. Так сабе рэклама, таму я не працую маркетолагам ад-месенджера. Хутчэй за ўсё. Але я глядзеў, і гэта не страшны час. Таму што бывае так, што я гляджу нешта і разумею, навошта, блядь, гэта было. Я, напрыклад, чытаў цяпер одну кнігу гэтай самай Хані Янагіхары да самага краю. І гэта я чытаў і думаю, навошта, блядь, я гэта раблю. Вот, то бок там 1600 сторонок, і 100 сторонки читаю за гадзіну, і то бок 16 гадзін, нават трохі больш 17 гадзін, такі, блядь, што я раблю, што я раблю, што я раблю, што я раблю. Ну там она электронна, то бок, хутчэй за ўсё там у такім выглядзе, там 800. Але такі, блядь, што я раблю, што я раблю, што я раблю. 17 гадзін, што я рабіў. Ну, дачытаў. А тут я паглядзеў ад-месенджера, такі класна. Love You Man называецца гэты стендап. Калі ты слухаў любэ, у тебя не было гэтай думкі, што я раблю? Не-не-не, тады думак у меня какой кассеце Не-не, ты... пакуль мне думак, тады у меня думак яшчэ не было ўвогуле. Блядь, слухаць любэ, блядь. Слухаць любэ, сябры. Колькі, 10 год табе было? Ну... Я ў 10 год на канцэрце НРМ уже быў. Ну, так ты... Я заснуў там, дарэчы. Это реальная гісторыя. Так, як ты заснуў? Ну, гэта позна было, блядь, гадзін 10. Гэта было у ДК прафсаюза ў Брэсце. Там былі такія, ну, як бы тэатральная пасадка, не ведаю, як там цяпер. Я сидзеў недзе там на задніх радах. Ну, позна было, я малы хлопец, 10 гадзін, я заснуў. Так. Просто сидзеў па старонку ўжо. Ну, реальны факт. Реальны факт. Так что... Ну, я калі быў на канцэртах Леона Вольскага не засыпаў. Так што вось такія справы. На якіх канцэртах я яшчэ засыпаў? Я один раз, калі заснуў, прабач, один раз, калі заснуў на нейкіх такіх мерапрыемствах, гэта было кіно. Хадзіла против Конга. Она выходзіла, типа, у траўні, у маі. Вось, нормально. Это каждый раз, калі хадзіла, пачынаю з Конгам файціцца, я прачынаўся, а ўсё астатняе. Не памятаю, як гэта распядаць, не... Давай. У нас калісьці сябрамі была такая забава. Так, 50 людзей, якія любя слухаць. Тихо. Так, і в маладыя годы была такая забава, называется «Апахмеляцца». Это калі ты ў пятніцу вечары вельмі шмат п'еш, субота раніцу хуёва, і ў суботу раніцу ты ідзеш лякуешься. У Маладзечні нават была такая спецыяльная кропка, называлася «Рэанімацыя», побач з піўным заводам. Блин, некалі у адным з выпускаў Сашы і Сярожа, калі яны рабілі вось гэтае сваё шоу такое. Ну. У іх была ідэя пра, як яна называлася, зрабіць установу Бадунарый. Дзе ты прыходзіш, там тебе лікуюць. Так, і да чаго ты ўсё ты? Ну, красиво, у нас была такая забава. Ну, в Бресте мало забав. По-перше, алкоголизм. Контрабандизм. Так, і апахмелізм. Калі мы апахмеляліся, звычайна ты ўжо пачынаеш гэта рабіць з раніцы, пэўны момант сілы пачынаюць пакідаць сябе. Як слухачом нашага падкасту ўжо. Як бы працягу хочацца, ну, як бы, і пэўны момант трэба зрабіць нейкі, як бы, перапыначак. І мы вынайшлі такую штуку, прыдумалі, што можна недзе ў дзень, каб зрабіць такі перапыначак, ну, так, на гадзінкі-2, напрыклад. Так. Хадзіць у кінотэатр. Ідзеш у кінотэатр, сідаеш там, і пакуль там ідзе фільм, спіш просто там гадзінку-2, а пазней так ужо прачынаешся бадзёренькі і працягваеш.
пахмяляцца. Вось так я паглядзеў у «Хоббіта», другога Тора, я уже не памятаю, які яшчэ фільмы паглядзеў. Так што, але не паўтарайце гэта. Ні дома, нідзе. Ну, тут дарагія квіткі, не танныя на кіно. І это па-першае, па-другое, быў адзін эпізод, але не з маім удзелам, як мой сябар па гэтай схеме спаў у кінотэатры. І здараўся адзін непрыемны эпізод. Так. Ёсць мінус у гэтага лайфхака, ёсць адзін мінус такі значны, акрамя алкагалізму, развіцця алкагалізму. Тым, што ты можаш заснуць і пачаць храпець. Я сведкам гэтага не быў. Сябра так выганялі з кінотэатра «Беларусь» у Брэсце, так што мейце на ўвазе. Мейце на ўвазе. Сябры, калі вы п'еце, не хадзіце ў кінотэатр «Беларусь» і не спіце там. Рабіце гэта ў іншых пляцоўках. На іншых пляцоўках, дарэчы, на іншых пляцоўках выходзяць гутаркі. Але лепш дачакайцеся на Ютубе, бо там не будзе субтытраў. Будуць субтытры, але будзе лехваленца. І будзе лехваленца. Таксама на іншых пляцоўках выходзіць падкаст пра беларускую журналістыку «Медыя жаба». Там пакуль палову выпускаў на рускай мове, палову на беларускай, потым паглядзім, на якое яно будзе. Падпісвайцесь, там ёсць адзін з вядучых гэтага падкаста. Не будзем казаць, які, а то ўся інтрыга. Не будзе інтрыгі. І ўсё. Карацей, мы да вас абавязкова вернемся, як і заўсёды. Падпісвайцеся, данайце нам, калі ласка, нам патрэбныя вашы грошы. Калі ласка, дайце грошы. Калі ласка, просто я блік просто пакіну там у каментах, мне туды кідаць. І ўсё, да пабачэння.